І адказваючы, Ісус стаў гаварыць ім далей у прыпавесцях. Валадарства нябеснае падобнае да чалавека валадара, які справіў вяселле для сына свайго. І паслаў ён слуг сваіх паклікаць запрошаных на вяселле, але тыя не хацелі прыйсці. І зноў паслаў іншых слуг, кажучы: «Скажыце запрошаным: вось я прыгатаваў свой абед, валы мае і што кормнае забіта, ды ўсё прыгатавана, прыходзьце на вяселле». Але яны не дбалі і пайшлі хто ў поле сваё, хто да гандлю свайго. Астатнія ж схапілі слуг яго і, наздзекаваўшыся, забілі. І ўгнявіўся валадар, і, паслаўшы сваё войска, знішчыў тых забойцаў і горад іх спаліў. Потым гаворыць ён слугам сваім: «Вяселле прыгатавана, але тыя, што запрошаны, не былі вартыя. Дык ідзіце на скрыжаванне дарог і каго толькі знойдзеце, клічце на вяселле». І слугі яго, выйшаўшы на дарогі, сабралі ўсіх, каго напаткалі, ліхіх і добрых, і напоўнілася вяселле гасцямі. І ўвайшоў валадар, каб паглядзець на гасцей, ды ўбачыў там чалавека, які быў апрануты не ў вясельныя шаты, і гаворыць яму: «Дружа, як жа ты ўвайшоў сюды, не маючы вясельных шатаў?» Але той маўчаў. Тады сказаў валадар слугам сваім: «Звяжыце яму рукі і ногі і кіньце яго ў цемру вонкавую, там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Бо многія пакліканы, але не многія выбраны». Тады фарысеі, адышоўшы, пачалі радзіцца, як бы падлавіць яго ў словах. І паслалі да яго двух вучняў сваіх з ірадыянамі, якія казалі: «Настаўнік, ведаем, што ты справядлівы і шляху Божаму праўдзіва навучаеш, ды не аглядаешся на асобы людзей. Скажы нам тады, як табе здаецца, ці належыць плаціць падатак Цэзару ці не?» Ісус жа, пранікаючы іх подступ, сказаў: «Чаму мяне выпрабоўваеце, крывадушнікі? Пакажыце мне манету на падатак». І яны падалі яму дынар. І ён гаворыць ім: «Чые гэта выява і надпіс?» Кажуць яму: «Цэзара». Тады сказаў ім: «Тое, што Цэзара, аддайце Цэзару, а што Божае — Богу». І, пачуўшы гэта, яны здзівіліся ды, пакінуўшы яго, адышліся. У той дзень падышлі да яго садукеі, якія кажуць, што няма ўваскрэсення, і пыталіся яго, кажучы: «Настаўнік, Маісей загадаў, калі хто памрэ, не маючы сына, дык хай брат яго возьме жонку яго і хай створыць нашчадка брату свайму. Было ж у нас 7 братоў, і першы, як ажаніўся, памёр і, не маючы нашчадка, пакінуў жонку брату свайму. Падобна другі і трэці аж да сёмага. Нарэшце, па ўсіх памёрла і жанчына. Дык у час уваскрэсення, чыёй з сямі будзе яна жонкаю, бо ўсе яны мелі яе за жонку?» А Ісус, адказваючы, гаворыць ім: «Памыляецеся, не ведаючы ані Пісання, ані моцы Божай. Пры ўваскрэсенні не будуць ані жаніцца, ані замуж выходзіць, але будуць як анёлы ў небе. Ці не чыталі пра ўваскрэсенне мёртвых, што сказана вам Богам, які казаў: „Я Бог Абрагама, і Бог Ізаака, і Бог Якуба“? Бог не мёртвых, але тых, што жывуць». І, чуючы гэта, людзі дзівіліся з вучэння яго. Тады фарысеі, чуючы, што ён змусіў садукеяў замаўчаць, сышліся разам. І адзін з іх, законазнаўца, выпрабоўваючы яго, спытаў: «Настаўнік, Якое найважнейшае прыказанне ў законе? Той жа гаворыць яму: Любі Госпада Бога твайго усім сэрцам тваім, усёй душой тваёй, усім розумам тваім. Гэта найважнейшае ды першае прыказанне. Другое падобнае гэтаму: любі бліжняга свайго, як сябе самога. На гэтых двух прыказаннях грунтуецца ўвесь закон і прарокі. Калі сабраліся фарысеі, спытаўся ў іх Ісус, кажучы: Што думаеце пра Хрыста? Чый ён сын? Кажуць яму: Давіда. Сказаў ім: Як жа тады Давід у духу называе яго Госпадам, кажучы: Сказаў Госпад Госпаду майму: Сядзь праваруч мяне, аж дакуль пакладу непрыяцеляў тваіх пад ногі твае. Дык калі Давід называе яго Госпадам, як жа ён ёсць сынам яго? І ніхто не мог яму адказаць слова, ніхто таксама не адважыўся ад таго дня болей пытацца ў яго.